Добрый дзень, паважаныя гледачы. Мяне завуць Кісель Дар'я Андрэевна. Я навуковы супрацоўнік Гродненскага гісторыка-археалагічнага музея. Мы зараз знаходзімся ў зале, у якім захоўваецца гісторыя першых музейных прадметаў і імя чалавека, дзякуючы якому быў створаны гэты музей – Юзеф Яткоўскі. Ураджэнец Гродна, археолог і нумізмат. Менавіта ён у 1920 годзе дамогся стварэння дзяржаўнага музея і стаў першым яго захавальнікам. Прадметы, сабраныя Юзефам Яткоўскім, і зараз з'яўляюцца гонарам нашых музейных калекцый. Сам Юзеф Яткоўскі, як кіраўнік бюро па дзяржаўнай апекі над помнікамі гісторыі і культуры, займаўся праблемамі кансервацыі і захавання старадаўніх храмаў і капліц. Некаторыя будынкі ўжо тады былі невозвратна страчаны, таму ў музей прывозіліся крыжы са шпіляў і купалоў. У першай экспазіцыі музея былі прадстаўлены каваныя металічныя крыжы, прыгожыя ўзоры народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. І сёння вы можаце ўбачыць адзін з каваных крыжэй 18 стагоддзя з былога касцёла Маці Божай Ружанцовай, кляштара дамініканцаў. Касцёл з'яўляўся помнікам архітэктуры барока, існаваў у Гродні з 16 па канец 19 стагоддзяў. Размяшчаўся на месцы скверыка па вуліцы Савецкай, паміж сучаснымі дамамі нумар 6 і нумар 8. У 19 стагоддзі ў дамініканскіх мурах адкрылася мужчынская гімназія, а сам касцёл быў пазбаўлены парафіі. І пазней старадаўні касцёл дамініканскага кляштара быў канчаткова страчаны.